смачную вечеру приготовила, буду вас кормить. Ой, сябры, вы уже тут. Вітаю усіх. Не тільки глядачі, я так само у покойчику. Сьома, привітання. Ну, нарешті ти з'явився. Будеш со мною у дочки Матулі гулять? Я? Ні, гэта дзявочая гульня, а я хлопчик. А давай что-нибудь іншае погуляем. А може, тоді у смачності? А як у їх гулять? Правила не складаныя. Ні, треба усяго тільки успомнить смачне слово на певну літеру. Ну, наприклад, я кажу слово банан. Значить, тобі треба назвати смачне слово на літеру Н. Зрозуміло. А проіграє той, хто не успомнить потрібне слово? Правильно. І хто починає? Той, хто придумав. Добре. І перше слово моє любимое морозиво. Смакота. Так, апошняя літера у морозива А. І моє слово тоді буде соковитий і солодкий ананас. Молодчина. Так, значит, мне на С. Спагетти, во. Чому не? Смачними макарошками я так само поласуватися не супроть. И тебе на И. На І. Нічто ніякая смакота на І не придумується. Видаешь, и мне так само. Ех, на жаль, Нестор наш спозняється. Ой, не кажи, я вам бы хутко слова подобрал. А не подобрал бы. Гэта ще чому? Бо йому на семінар подорожників збиратися треба, який завтра у іншому городі буде проходити. Неужо Нестор з нами і не погуляє? Ой, хочу за усю. Янка, ідея! А давай самі йому заплечник соберем. Давай! Тоді у його застанеться час з нами погуляти. І зараз заплечник Нестора принесу. Почекай, допомогу! Ой, здається, що влезла. Лічиш? А мені здається, про нечто ми забилися. Привітання усім! Вечір добрий! Вітаємо тебе, Нестор. Так, а навошта ви загрузили мой заплечник ніби шафу? Як навошта? Ми ж тебе на семінар збираємо. Так, каб ти ні про що не забився. Дякую, сябры мае, канешне, за клопоты, але навошта мне на семінары, напрыклад, глобус? Як на що? Глобус, каб хутка знайсці любую країну, про яку тобі будуть розказувати. Добра, а будильник мне навошта? Будильник, каб нікуди не спазніцца. А, ну, зразумела. Так, а свечку хто дадумаўся пакласці? А ми удвоїх. Навошта? На усялякі випадок. Так, што калі раптам святло адключаць? І вы лічыце, што з такім заплечнікам мне будзе зручна? Ой, неяк про зручнасць мы не подумали. Што, вельмі вялікія цяжкія атрымаўся? Ну, як у старадаўнія часы, калі ўсё сваё насілі з сабой. Ой, хочаш сказаць, што ўжо тады існавалі заплечнікі? О, сябры мае, гісторыя заплечніка налічвае тысячагоддзі. Трэба! Нестор, а можна падрабязней? Калі ласка, менавіта тады ў старажытныя часы, калі людзі шмат вандравалі і з'явіўся зручны мяшок для пераноскі рэчаў. Аднак у руках шмат не ўнясеш. Ну, Так, значыцца, лепей носіць цяжкасці за плячыма? правільна, таму тады прыдумалі мех са шлейкамі для плячэй. Зразумела. Каб пераносіць цяжкасці на доўгія адлегласці? І каб вызваліць рукі. А яшчэ я ў часопісе чытаў, заплечнік дапамагае ісці роўна і не горбіцца. Дакладна, бо гэта вельмі важна для здароўя. А колькі карысных рэчаў можна змясціць у заплечнік? Так, асабліва калі ў ім шмат кішэняў. Вось толькі першыя заплечнікі былі не такімі. А якімі яны былі? Ну, першы заплечнік выглядаў як невялікая сумка, пашытая з розных кавалкаў скуры. А потым заплечнікі пачалі рабіць з розных матэрыялаў, так? О, так, са скуры, з футра, з дрэваў, а потым з брызенту і з сукна. А зараз з чаго толькі пажадаеш? Так, да таго ж у наш час заплечнікамі карыстаюцца як дзеці, так і дарослыя. А раней? Спачатку іх ужывалі паляўнічыя, збіральнікі грыбоў і ягад, потым земляробы, гандляры, затым спартсмены, ваенныя і вандроўнікі.
А сёння нават мы без зручнага заплечніка сябе не уяўляем. Але запомніце одно вельмі важное правило. Класці ў яго трэба толькі самае неабходнае. Нестор, ну няўжо по-новаму прыйдзецца збіраць заплечнік? Прыйдзецца, але не сёння, таму што моя поездка на семінар адкладаецца. Тады можаш не хвалявацца. У наступны раз у тваім заплечніку будзе ляжаць усё толькі самае неабходнае. Вельмі спадзяюся. Ну што, давайте ўжо мультфільм глядзець, бо сябры зачакаліся. Давайте. Дякуй табе, Нестор, і за цікавы мульцік. І за цікавую размову. Звяртайцеся, рады дапамагчы. Ну а зараз, мае даражэнькія, час рыхтавацца да адпачынку. Ведаем, зубкі чысцім, Тварыкі лапкі мыем. бацькоў цалуем і ў ложачкі кладземся. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай вам ночы, сябры. І цікавых прыгод у снах. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.